Ці мае патэнцыял прапанова варыянту беларускай расійскай мовы ад Мацкевіча? Якім можа быць інтэлектуальнае жыццё за кратамі і што яднае беларусаў палітычную нацыю ў 2025 годзе? Я Ганна Соус, вітаю ўсіх на канале Свабода Прэміум. Я вельмі рада вітаць сённяшняга майго суразмоўцу, былога палітвязня, знанага беларускага інтэлектуала, філёзафа, метадоляга Владзіміра Мацкевіча. Добры дзень. Прывітанне, Ганна. Мінуў больш чым месяц пасля вашай дэпартацыі з Беларусі, я бы так сказала. Вы бралі паўзу, цяпер гатовыя падзяліцца сваім бачаннем, сваім досведам, са свабодай, з нашай аўдыторыяй. Мы вельмі гэтага чакаем. Але першае пытанне хацела вам задаць не філазофскага кшталту. Як вы сябе адчуваеце, што ў вас з дакументамі, з жытлом, з тым, што будзеце рабіць далей? Ну, пакуль нічога не вызначана, бо дакументы яшчэ не гатовыя. Дэпартамент міграцыі пакуль маўчыць, і таму я чакаю і не вызначаюся. Я прывык прымаць рашэнні тады, калі ёсць нейкая інфармацыя, ёсць нейкія падставы. А пакуль вось у такім стане невызначаным. А як сябе адчуваеце? Ну, больш-менш. Здаецца, фізічна у мяне не было асобых праблемаў. Вось. Ну, а у такім псіхалагічным і маральным стане, ну, таксама, здаецца, прывыкаю, адаптуюся да новай сітуацыі, у якой я не планаваў і не зычу апынуцца. Мы працягнем нашу размову неўзабаве, а зараз каротка нагадаем пра тое, пра што прайшоў былы палітвязень Владзімір Мацкевіч. Філёзаф і метадолог Владзімір Мацкевіч многія гады займаўся асветай, адукацыйнымі праектамі і аналітыкай грамадскіх працэсаў. Ён прынцыпова не з'язджаў з Беларусі. У 21 годзе Мацкевіча затрымалі, а ў 22-м асудзілі на 5 гадоў зняволення паводле абвінавачванняў, звязаных з абразай прэзідэнта, арганізацыяй масавых беспарадкаў і стварэннем экстрэмісцкага фармавання. Міністэрства ўнутраных справаў унесла яго ў спіс экстрэмістаў. Адбываць пакаранне Владзіміра Мацкевіча адправілі спачатку ў шклоўскую калонію, але ў 23-м годзе дадаткова пагоршылі рэжым утрымання і перавялі ў магілёўскую турму. Пасля вызвалення з турмы Мацкевіча, як і іншых вызваленых палітвязняў, вывезлі ў Літву. Владзімір, ну, я ўжо казала, што вы трымалі месячную паўзу пасля выхаду з турмы, і вот уже пачалі трошкі выказваць свой погляд на тое, што цяпер адбываецца, што адбылося за 5 гадоў. Я найперш хацела запытацца, ці знайшлі вы ў турме нейкія новыя тлумачэнні, вашы тлумачэнні таго, дзе Беларусь, беларускае грамадства апынуліся, і якой вы пабачылі Беларусь з-за мяжы па выхадзе з няволі? Ну, я б тут толькі адзін аспектик падкрэсліў. Неважна, у турме ці не ў турме, сам турэмны досвед ён тут не вельмі істотны. Істотна тое, што я працаваў. Рабіў працу над памылкамі, дарабляў тое, што да чаго не даходзілі рукі ў мяне, пакуль я быў на волі, бо апошні год перад турмой я быў вельмі заклапочаны і вельмі, ну, скажем, хацелася нешта рабіць, а краіна ўжо на той момант апынулася ў цейтноце, так, шахматнымі катэгорыямі кажучы. То бок кожны ход, кожнае дзеянне, яно не мела плёну і хутчэй магло толькі пагоршыць сітуацыю. І вось таму я, апынуўшыся ў турме, меў час, меў натхненне, каб вось рабіць гэтыя две справы. З аднаго боку, работу над памылкамі сваімі асабістымі, нашымі агульнымі, палітычнымі, грамадскімі, там, стратэгічнымі, тактычнымі. Напярэдадні 20-го году, сам 20-й год, ну і потым, што адбывалася далей. І тое, што мяне хвалявала, і тое, што я не скончыў там своечасова, пакуль яшчэ быў на волі, і не меў на гэта ні часу, ні умоваў, так бы мовіць. Я гэту працу, здаецца, ну, я б сказаў, што я шмат што напрацаваў. І тут толькі пытанне ў тым, каму гэта патрэбна тут. За гэты месяц я
можа, не пераканаўся, але ж склалася падазрэнне, што тут ніхто гэтую працу не рабіў, працу над памылкамі. І мне падаецца, што это вельмі істотна. Але ж толькі невядома, ці варта мне яе, так бы мовіць, выкідваць на шырокую публіку. Якая ваша памылка? Да 20-го году, магчыма, пасля 20-го году. Пачнем з вашай. Я шмат памылак нарабіў. Першая памылка, што я недастаткова гучна мог гаварыць. Бо я не клапаціўся пра сваю рэпутацыю, пра свой імідж, і ў мяне было шмат людзей, якія сустракалі адразу, адмоўна сустракалі ўсё, што б я не сказаў, нават нейкія банальнасці. І то сустракаліся ў штыкі. Ось. І таму я не меў уплыву дастатковага на палітычны ўзровень, на штаб, спачатку Бабарыкі, потым аб'яднаны штаб. Хоць адтуль прыходзілі людзі са мной раіцца, хоць там кансультацыі пэўныя праводзіліся, але ж было шмат такіх дарадцаў, як і я, і хто-ніхто казаў нават разумныя рэчы, а большасць разную лухту. І вось яны проста не маглі, тыя, хто прымалі рашэнне, тыя, хто арганізоўвалі працэсы і на палітычным узроўні, на грамадскім, на вулічным узроўні, яны вымушаны былі прымаць кампрамісныя рашэнні, не маючы магчымасці вызначыцца з лепшымі. І гэта была мая памылка асабіста, бо я, напэўна, быў адзін з нешматлікіх людзей, аналітыкаў, палітолагаў. Гэтым я не з'яўляюся не палітолагам, не кімсьці. Я метадолаг па-ранейшаму быў, ёсць і застаюся. Але я быў у гэтай сферы, у гэтым коле. Так ось я быў адзін з немногіх, нешматлікіх, хто рыхтаваўся да 20-го года, хто ведаў, што будзе адбывацца, ведаў пэўныя тактычныя ці стратэгічныя захады, якія трэба рабіць, але ж не меў уплыву. І вось тое, што я не клапаціўся пра гэты імідж і ўплыў, гэта была моя асноўная памылка. Ўжо там некаторыя памылкі звязаныя з, скажем так, са спазненнем. Са спазненнем я недастаткова гучна агучыў адмову ад сваёй першаснай прапановы, звязанай з байкотам. Байкот стаў неактуальны ўжо ў траўні, а публіка, у тым ліку і палітычныя дзеячы, ўсё яшчэ вешалі на мяне вось гэтую байкотную ініцыятыву. Таму не заўважалі і не прымалі да ўвагі тыя іншыя прапановы, не звязаныя ўжо з байкотам. Потым я папярэджваў і зноў жа ведаў, але не рыхтаваўся сам, бо не меў арганізацыйных рэсурсаў. Трэба было проста ўступаць у кааперацыю з кімсьці, каб іх злавіць. Ведаў і рыхтаваўся да вулічных падзеяў. І галоўная памылка, не памылка, недарэчнасць, якая была, гэта звязаная з тым, што мы мелі для паспяховых, слушных, выніковых дзеянняў літаральна 2 тыдні пасля 9 жніўня. І ў гэты час павінна была адбыцца часовая і кампрамісная цэнтралізацыя дзеянняў. Але момант быў упушчаны ўжо 11-12 жніўня, і тут я проста адышоў у бок, бо нават мяне адхілілі ў бок, і ўсё пацягнулася да паразы, скажем так. Але, ведаеце, Ганна, калісьці казаў Гегель, калі яго папрасілі выкласці яго філасофію коратка і па-французску, ён сказаў, што гэта немагчыма зрабіць ні коратка, ні па-французску. Так і тут. Работу над памылкамі трэба рабіць грунтоўна і выкладаць яе грунтоўна, а не у 2 словах. Каму?
Каму яна патрэбна і хто зараз зацікаўлены ў тым, каб вызначыцца з памылкамі, больш не рабіць гэтых памылак і вызначыцца з тым, а што на падставе тых ресурсаў і магчымасцяў, якія ў нас захаваліся, рабіць далей. Хто? Спадар Владзімир, гісторыя не мае умоўнага ладу, але тым не менш, вяртаючыся ў 2020 год, ці былі шансы, вы кажаце вот пра тыя памылкі, пакуль пра свае, але тым ліку і пра грамадства і дэмакратычных сілаў, якія былі зроблены, ці былі шансы, што мы будзем не цяпер не ў гэтай сітуацыі, ці былі шансы на тое, на хаця б якую перамогу тады? Так, я кажу, што гэтыя шансы былі 2 тыдні. 2 тыдні пасля 9 жніўня. І тут ёсць такі стары, вядомы праз Леніна стратэгічны прынцып. Сёння рана, а заўтра позна. Вось гэты момант паміж тым, што рана, а потым позна, у нас цягнуўся літаральна 2 тыдні. 10 дзён, 14 дзён, 2 тыдні, не болей. Мы не скарысталіся гэтымі днямі. Потым былі арыштаваныя Максім Знак, які разумеў сітуацыю, але ж таксама не меў уплыву. Потым тое, што адбылося з Калеснікавай, з выгнаннем з краіны Ціханаўскай. Мы згубілі ініцыятыву. А далей ужо, калі няма ініцыятывы, няма арганізацыйнага імпульсу, ўсё толькі было інерцыйна развівалася. І мы рабілі нешта, каб не адбылося горшага. А хто адказны за гэтыя памылкі? Вот за свае памылкі вы зараз сказалі, а вот за тое, што адбылося. Адказны я. Я лічу гэта сваёй асабіснай адказнасцю і сваёй асабістай паразай. І я гатовы размаўляць поўнасцю сур'ёзна толькі з тымі, хто гатовы прызнаць таксама, што ён адказны за свае памылкі і за нашы агульныя памылкі. А калі перакладаць адказнасць, вінаваціць кагосьці іншага, ведаеце, это вельмі дрэнная манера. Я зараз бачу, што ўсе вінавацяць адзін аднаго. І ад гэтай звычкі трэба адмовіцца як мага хутчэй. Давайте разбірацца з тым, за што адказвае кожны. А мы кожны адказваем і на сваім месцы за сябе і агулам за тое, што падтрымоўваем нейкія недарэчныя рашэнні і робім не тое. І вось у гэтым сэнсе давайте это зразумеем і нарэшце пачнем вінаваціць сябе. Не Лукашенко вінаваты і не тыя сілавікі, якія перамаглі, бо яны ворагі. І тады, ведаеце, вінаваціць ворагаў, што яны перамаглі вас, это глупства. Вінаватыя мы, што не змаглі перамагчы сваіх ворагаў. І толькі мы. І я ў тым ліку. Ці вас запрашалі зараз прадстаўнікі дэмакратычных сілаў, каб пачуць ваше меркаванне, вашыя прапановы, вашыя ідэі? Па-першае, я яшчэ не рабіў ніякіх прапановаў і не спяшаюся з гэтым, бо хоць месяц і прайшоў, я думаў, што месяца мне хопіць, каб разабрацца і вызначыцца сітуацыю, але ж пакуль малавата. Пакуль малавата, і я не шукаў ніякіх кантактаў з нашымі лідарамі, з тымі, хто вызначае сёння майнстрым грамадскай думкі, скажем так. Сам не шукаў, і, напэўна, яны, ведаючы пра мой мараторый, таксама не шукалі. І это, думаю, што з майго, і з іх боку вельмі правільнае рашэнне. Пакуль няма нейкіх такіх велізарных зрухаў, каб мы маглі рэагаваць на іх вось па гэтым прынцыпе сёння рана, заўтра позна. Пакуль час цягнецца такі больш-менш стабільны, хоць там перамовы з Трампам і так далей яны вядуцца, но это хай сабе вырашаецца без нас, дзякуй тым, хто змог пралабіраваць гэтыя захады з боку адміністрацыі Трампа і трохі нават ад еўразвязу. Але спяшацца пакуль няма куды. Нам трэба яшчэ разабрацца, дамовіцца і прыняць. Хай кансэнсус, ён недасягальны сёння ў беларускай эміграцыі. Хоць бы часовыя кампрамісы, каб мы маглі на гэтых кампрамісах рабіць выніковыя дзеянні нейкія.
разлічваць на нешта на тым баку тое, што засталося ў Беларусі, не прыходзіцца, бо там неверагодны, ну, скажем так, па мерках 20-го стагоддзя неверагодны ціск на людзей, і мала што ўвогуле там можна зрабіць. Таму вся адказнасць зараз на нас, на тых, хто тут у міграцыі. Мы павінны вызначыцца, мы павінны дасягнуць гэтых кампрамісаў, мы павінны дамовіцца пра выніковыя і слушныя дзеянні, ну і зрабіць іх. Ресурсы, я бачу, ёсць, людзі ёсць, грошы, якія-ніякія ёсць, можна іх шукаць, сродкі масавай інфармацыі у нас ёсць, врэшце рэшт у нас ёсць прастора інтэрнэту, штучны інтэлект і так далей. У нас шмат што ёсць. Толькі трэба скарыстацца гэтым. Я хацела больш дэтальна вас распытаць пра вашу прапанову, якую вы агучылі на мінулым тыдні, пра стварыць варыянт беларускай і расейскай мовы. Каб зблізіць з беларускай, я вас працытую, што ўвесці ў беларускую расейскую мову прынцып як чуецца, так і пішацца, і гэта мова паціху пачне збліжацца спачатку з трасянкай, а потым з больш-менш нармаванай беларускай мовай. Это канец вашай цытаты. І ідэя выклікала розгалас у соцсетках, было шмат крытыкі ў тым ліку. Патлумачце, калі ласка, які патэнцыял вы бачыце у гэтай прапанове? Ганна, ну давайте я пастаўлюся проста да самого гэтага факту. Ведаеце, быў такі фільм пра дракона, па казцы Шварца «Забіць дракона», дзе, пра Мюнхгаузена, это быў пра Мюнхгаузена, дзе быў там нейкі герцаг ці барон, які, калі размова заходзіла пра пэўныя там палітычныя дзеянні, напрыклад, там вайна за Англію, абвешчаная Мюнхгаузенам, ці штосьці яшчэ, яго калапацілі манжэты, кішэні. Накладных кішэняў мы не дапусцім ніякім выпадку. Для мяне гэта была прахадная репліка пра мову. Там былі значна больш істотныя тэзісы ў гэтым інтэрв'ю. А чамусьці людзі зачапіліся за мову. Ну так, я магу патлумачыць, бо сапраўды суверэнітэтам важна, канешне, але у той размове гэта была факультатыўная репліка, не самая істотная. Ну і калі пра мову разважаць, то трэба зноў жа грунтоўна разважаць. Але прынцып тут, калі ўжо тычыцца той цытаты ці там фрагменту, ён у тым, што суверэнітэтам трэба карыстацца. І расіяне сёння, яны не разумеюць гэтай простай рэчы, калі яны насаджаюць і патрабуюць ад некаторых незалежных дзяржаваў увесці рускую мову як дзяржаўную мову, прызнаць яе дзяржаўнай. Яны аддаюць суверэнітэт над моваю гэтым дзяржавам. А калі мы атрымалі гэтым суверэнітэт, мы можам з гэтым рабіць, што мы самі вырашым. Чаму мы не карыстаемся гэтым? Таксама, калі б там, это уявіце сабе, што ідзе чыгунка праз всю Беларусь, па нашай тэрыторыі стаяць нашыя вакзалы, нашыя цягнікі і так далей. Мы кажам, на цягніках ж ездзяць замежнікі, навошта нам увогуле ўлазіць в гэтую чыгунку? Калі яна карыстаюцца ёю тыя, хто ездзіць з Еўропы, напрыклад, там у Кітай ці ў Расію і так далей. Не, гэта наша. А раз это наша, давайте думаць, якую карысць мы з гэтага можам атрымаць. І вось я лічу, што мы можам атрымаць з гэтага карысць, і менавіта пра гэта я толькі казаў. А ўжо як мы там будзем вырашаць? Што скажуць нашы акадэмікі, лінгвісты, Вінцук-Вічорка і так далей, што нам рабіць з гэтаю рускую моваю, якую мы раптам набылі як сваю маёмасць? Ну, ім відней, я не філолог. Ведаце, я зараз бы хацела трошки вярнуцца у люты 2022 году. Вы тады трымалі галадоўку, патрабавалі змяніць меру стрымання на падпіску аб нявыездзе, патрабавалі завяршыць следчыя дзеянні, патрабавалі прызначыць дату судовага разгляду. Калі я не памыляюся, там 12 дзён была звычайная галадоўка, 2 дні сухая, вы яе завяршылі. Ваш адвакат тады сказаў, што справа зрушылася з мёртвай кропкі. І тады вашы паплечнікі, аднадумцы вялі вельмі шырокую грамадскую кампанію ў вашу падтрымку. І я тады рабіла
на нашым канале вялікую дыскусію з вашымі паплечнікамі, вот з былой жонкай, эксперткай у галіне адукацыі Святланай Мацкевіч, з палітолагам, метадолягам Андрэем Ягоравым і каардынатаркай беларускай антыядзернай кампаніі Тацянай Новікавай. Я прапаную зараз паслухаць фрагмент, што казаў тады Андрэй Ягораў. Гэта не крок адчаю. Адчаю там няма. Гэта скрайняя мера, якую чалавек абірае, гэта так, як бы відавочна. Але для Мацкевіча гэта тое адзінае, што застаецца яму ў гэтых умовах. Бо калі не працуюць ніякія прававыя механізмы, вы наўрад ці можаце разлічваць на тое, што вы праз хадатайніцтвы адвакату, як бы перапіску з органамі даб'ецеся нейкай справядлівасці. Проста ў гэтых умовах, не маючы ніякіх выключна ілюзіяў наконт справядлівасці ягонага затрымання і утрымання ў турме, Мацкевіч ідзе на гэты індывідуальны філасофскі як бы учынак. Ён сапраўды не жадае быць аб'ектам у гэтай сітуацыі. Ён ідзе насуперак сістэмы ў індывідуальным дзеянні, навязваючы ёй свае правілы і прымушаючы яе працаваць так, як яна мусіць працаваць, гэтая правая сістэма. Вось цяпер праз больш чым 3 гады, як бы вы сфармулявалі, што для вас была гэтая галадоўка? Это быў філазофскі ўчынак, это быў крайні крок палітвязня, ці спроба быць суб'ектам, а не аб'ектам у жахлівых умовах, як Андрэй кажа, ці нешта іншае? Философским я бы его не называл, все ж таки это до философии мае некое ускоснае дачыненне, только что человек, які гэта робіць, то з'яўляецца ці вызначаецца як філосаф. Тут хутчэй іншае. Это прагматычнае цалкам было дзеянне. Мне падавалася, што паколькі марудна вельмі цягнецца следства, то мне могуць навесіць там яшчэ нейкія артыкулы, яшчэ штосьці знайсці, і так далей. Я проста хацеў паскорыць гэты працэс, звярнуць яго, і ўжо тое, што адбываецца, то адбываецца. Ведаеце, дыяпазон чаканняў, які ў мяне быў на той момант, такі, што я мог быць асуджаны па адным артыкуле, гады на 3, скажем, там, за ўдзел у масавых акцыях. А калі б яны праглядзелі все мои стрымы, все мои кніжкі, все мои выступы і так далей, там назбіралі б не толькі абразу прэзідэнта, а яшчэ шмат чаго, і я б меў там гадоў 15-20. А для мяне напярэдадні 70-годдзя, ведаеце, 15 год, это, як кажуць у турме, білет у один конец. Так што гэта была прагматыка. Я добра падрыхтаваўся да гэтай галадоўкі, да гэтай акцыі, і я быў нават упэўнены, што рана ці са спазненнем, але ж я магу дамагчыся свайго. Так яно адбылося. Не цалкам былі выкананы мае патрабаванні, але я і не разлічваў на тое, што яны будуць выкананы цалкам. Галоўнае, што справа пачала закрывацца. І прызначылі суд, потым, праўда, суд не ўзяўся гэты, гарадскі суд не ўзяўся. Яны адфутболілі это ў Верхоўны суд перадаў у абласны. Это уже іх бюракратычныя там працэсы пачаліся, але галоўная справа моя была закрытая, і мне больш не навесілі нічога. Ясна, што за месяц дастаткова складана прачытаць все, што было ў сацыяльных сетках, все, што было ў медыа, у тым ліку все, што тычылася салідарнасці з вамі. Ці вам вядома ў поўнай меры, як шмат зрабіла для вас, дзеля вас ваша былая жонка Святлана Мацкевіч, якая неаднаразова была ў нашых эфірах, расказваючы пра вашу сітуацыю, пра сітуацыю з палітвязнямі? Вядома, мне праз адваката даходзілі звесткі, можа быць, не цалкам, але ж збольшага я ведаў і разумеў, я вельмі паважаю Святлану, хоць мы і разышліся там па пэўных матывах, прычынах, яны не маюць тут дачынення да справы, працэсу і так далей. Это наши асабістыя стасункі, але ж мы захавалі і павагу адзін да аднаго,
хоць і не пагаджаемся часам па некаторых пытаннях. І я вельмі ўдзячны Светлане за ўсё тое, што яна зрабіла для майго вызвалення. Вось таксама, як і маім сябрам, вучням, іншым, і Егораву, там, і Тацяне Вадаларскай, і Аксане Шелест, і там, Патапаву, Кірілу Мальцеву, ну, шмат людзей, якія, ну, што было магчыма, тое рабілі у тых цяжкіх умовах. І, ведаеце, сидячи ў турме, там, умовы адныя, іншыя, неважна. Працуючы, я разумеў, што тым, хто зараз на волі, ну, так бы мовіць, на волі, бо волі ў Беларусі няма, ім цяжэй, чым мне. Бо я сижу сабе і сижу. Прызвычаюся да цяжкасцяў, з стрыманым такім стаўленнем, прымаю там нейкія пакуты, якія там ёсць. Ведаю, што Бог не дасць мне такіх пакутаў, якіх я не мог бы вытрымаць, таму я спакойны. А вось хваляванне маіх сяброў родных на волі, ну, мяне вельмі турбавала. І я разумеў, што тут маральна цяжэй. Ну, і маральна, і псіхалагічна, невызначанасць, невядомасць, спачуванне, там, ну, все гэта вельмі цяжка пераносіць. І я часам разумею, што людзі не вельмі, скажем так, шануюць нейкія разумныя, прагматычныя падыходы і рашэнні, таму што вось гэта эмацыйнае, эмпатычнае стаўленне да тых, хто сёння пакутуе у тых самых турмах за кратамі, ну, яно замінае прымаць прагматычныя рашэнні. І нават падаецца часам, што прагматыкі, калі там прапануюць нешта, яны это робяць без спачування. Можете привести приклад вот этого прагматичного підходу, якому замінає емпатичний підход? Ну, вось ёсць две крайнія пазіцыі, скажем, барацьба до конца, і мы, калі будзем бароцца, то пераможам. Вось гэта эмацыйнае такое стаўленне, бо замінае інвентарызацыю рэсурсаў і магчымасцяў, якія мы можам выкарыстаць дзеля перамогі і працягу барацьбы. Да? Барацьба можа не толькі весці да перамогі, так скажем, яна можа і вычерпваць рэсурсы, сілы, весці да выгарання людзей і так далей. І калі мы не спыняемся час ад часу, просто каб прааналізаваць сітуацыю, падлічыць рэсурсы, знайсці нашы моцныя такія бакі ў нашай пазіцыі, каб выкарыстаць іх дзеля барацьбы, то гэта адназначна вядзе да паразы. Але эмацыйна усе, хто кажуць, давайте спынемся, давайте паразважаем, давайте, можа быць, зменім накірунак, можа быць, распачнем гандаль, ці давайте мы будем не адразу пра канчатковую перамогу марыць, а давайте пра перамовы. І тут это сустракае вось такі эмацыйны адпор, бо якія перамовы з дыктатарам, якія перамовы з гэтым рэжымам, ён жа не пойдзе на перамовы. Ну, а як вы хочаце скончыць вайну, скончыць барацьбу? Яна ўсё роўна сканчаецца перамовамі, хай сабе і пра капітуляцыю. Але ж пакуль вы не можаце дамагчыся капітуляцыі, пагаджайцеся на круглы стол. То бок ўсё роўна весці перамовы трэба. І вось такія ёсць эмацыйныя перашкоды. Ну і потым сустракае эмацыйны адпор прапанова гандлю. А давайте мы будем лабіраваць змяншэнне санкцыйнага ціску, каб выпусцілі нашых сяброў, паплечнікаў, родзічаў з турмы, з лагерёў там і так далей. Ну, это таксама прагматычная прапанова. І давайте не сустракаць яе адразу адмоўна,
а думаць, а што мы можам, як мы можам гэта скарыстаць сапраўды, ці можам мы праз гэта вызваліць нашых сяброў і паплечнікаў з турмы. Калі так, то трэба ісці на пэўныя саступкі. І трэба гэта прыймаць. Але гэта ўсё патрабуе аналізу, халоднага, да, кемлівага аналізу, а не вось гэта адштурхоўванне эмацыйнага. Калі казаць пра прагматызм, вядома, вы не хацелі пакідаць Беларусь. Это было не ваше рашэнне, але, напэўна, это быў таксама прагматычны падыход, ну, што калі гэта адбываецца, я выеду, я не буду рабіць, як Мікола Статкевіч зрабіў. Не, ну, ведаеце, таксама я пра Міколу ўжо казаў, і я ведаю, што не вельмі правільна зразумелі тое, што казаў. Я не пайшоў на тым шляхам, якім пайшоў Мікола. Бо я вельмі добра разумеў, што выскачыўшы з гэтага аўтобусу на нейтральнай паласе, я зноў апынуся ў турме. Навошта мне это трэба? Хай сабе я не хацеў выязджаць за мяжу, хай сабе я бачыў сябе хутчэй там, у Мінску, пад ціскам, таксама не на свабодзе, а са змененым, там, скажам, рэжымам утрымання, я так кажу, да? Але ж мне не хацелася ў турму. А іншага, напэўна, месца, куды б я мог патрапіць, выскачыўшы на нейтральнай паласе, я не ўяўляў сабе. Ну, так яно адбылося і з Міколам. Але мы з Міколам вельмі розныя людзі. Я вельмі паважаю яго мужнасць, яго рашучасць, ну, і яго, так скажем, самавызначэнне па жыцці. Ён ваенны чалавек, ён вулічны баец, ён арганізатар і натхняльнік розных такіх акцыяў. Да? І таму яго ўчынак, ён цалкам натуральны для яго асобы, для яго індывідуальнасці. Я іншы чалавек. Я філосаф, аналітык, метадолог, не, ну, скажем так, не ваяр, ось, і не вулічны арганізатар. Таму тое, што рацыянальна, тое, што адпавядае вось, ну, каштоўнаснаму стаўленню чалавека, у мяне і у Міколы это розныя рэчы. Для мяне было арганічна все ж таки прыняць вось маё рашэнне. Для Міколы я разумею, што іншага рашэння ён прыняць не мог, нават улічваючы пакуты Маріны Адамовіч, яго жонкі сённяшняй. Ну, я размаўляў раней яшчэ, калі Мікола сидзеў папярэдні раз з Марінаю, я ведаю, наколькі ёй цяжка, і хоць яна ганарыцца сваім мужам, яна падтрымоўвае ўсе яго рашэнні, ну, але ж, ведаеце, тое, што Мікола зноў у турме, гэта новыя пакуты для Маріны. Я веру, што Мікола можа перанесці ўсе гэтыя пакуты. Ну, я б не змог, напрыклад. І хоць у мяне Светлана была ўжо жонка, ну, калі б я стаяў перад такім выбарам, хоць я і стаяў перад гэтым выбарам, я не лічыў магчымым для сябе дадаваць пакутаў маім блізкім, родным, любым, каханым, так далей. Ну і мы маем магчымасць цяпер задаваць вам важныя пытанні, атрымліваць адказы. Вот адно з іх, пасля падзеяў 2020 году некаторыя інтэлектуалы казалі пра тое, што беларуская нацыя дафармавалася. Як вы гэта бачыце? І вот, паводле вас, якія асноўныя маркеры яднаюць беларусаў у палітычную нацыю цяпер у 2025 годзе? Ну, я таксама згодны з гэтым меркаваннем, з гэтай пазіцыяй. Я таксама думаю, што беларуская нацыя сфармавалася, але ёсць стары філасофскі прынцып, зноў жа, яшчэ з Сакрата вядомы, да, чалавеку пазнай самого сябе. Гэта тычыцца таксама і супольнасцяў чалавечых, не толькі адной асобы, але і нацыі ў тым ліку. Так, мы сфармаваліся, мы сёння паўнавартнасная нацыя, але ж мы не ведаем саміх сябе. Мы не ведаем, якімі мы сфармаваліся. Шмат я чую у людзей, ну, таких уяўных, фантастычных, мройных
варыянтаў таго, у якім стане сёння знаходзіцца нацыя Беларусь. І нават пра гісторыю таксама такія мройныя ўяўленні. А пра будучыню ўжо і казаць не прыходзіцца. Таму мы ўжо сталі нацыю. Давайте зараз паглядзім на сябе, узважым усё, якая мы нацыя. Можа быць, яшчэ не вельмі дарослая, ці мы яшчэ не вызначыліся з тым, што значыць быць паўнавартаснай еўрапейскай нацыяй. Мы паказалі сябе ў 2020 годзе. Мы самі сябе ўбачылі. У люстэрцы вось тых падзеяў, адлюстраванні таго, як гэта ўсё бачылі вачыма еўрапейцаў, рускіх, украінцаў і так далей. Так, у нас мы не ідэальная нацыя. Ідэальных нацыяў не бывае, як не бывае ідэальных людзей. Вось мы такія, якія мы ёсць. І давайте сыходзіць з гэтага. Мы нацыя, мы сучасная нацыя 21 стагоддзя. Мы нават у чымсьці апярэджваем шмат якія іншыя народы, суседнія там і іншыя і так далей. Мы гатовыя да пэўных учынкаў і дзеянняў як нацыя і не гатовыя да іншых. Траўматычны гістарычны опыт, досвед папярэдніх войнаў, ён ляжыць там цяжкім такім ціск на нас аказвае. Гэта немагчыма не ўлічваць, але ж мы можам што-нішто, чаго не могуць і іншыя народы. І ўсё гэта трэба ўзважыць. І добрыя бакі нашай сталасці як нацыі, і нашы хібы, і дрэнныя бакі. Толькі тады мы можам, зноў жа, атрымаць шанец на гэты кампраміс, каб хоць на кароткі час зрабіць разам, супольна, матывуючы адзін аднаго і падмацоўваючы нашыя дзеянні супольнымі намаганнямі тое, што трэба зрабіць. Трэба зрабіць, змяніць, хоць і можа не цалкам ад пачатку, рэжым так, каб мы маглі вярнуцца ў Беларусь. Калі зацягнецца эміграцыя, то ўжо дзеці, якія тут вырастуць, нават дарослыя, якія тут асімілююцца, гэта будзе згублены патэнцыял для Беларусі. А выехала вось гэты мільён беларусаў, што зараз апынуліся за мяжой, гэта велізарны патэнцыял. Я ўсё ж такі выкарыстаю это слово, хоць тут могуць быць і сумненні, яно не зусім правільнае. Выехала лепшая частка беларусаў. Найбольш актыўная, найбольш сучасная, найбольш кваліфікаваная частка і так далей. Няўжо мы пакінем нашу родную Беларусь вось без гэтага ресурса, які сёння выкінуты за межы Беларусі. Таму, как я казаў Лукашуку, наша сёння нацыянальная ідэя — это вяртацца. Вяртацца не ў турму, вяртацца не ў вось гэтую сітуацыю краіны, якая сама апынулася велізарнай турмой там, на ўсім абшары. А вяртацца, каб ураўнавесіць гэтую сітуацыю і працягнуць змаганне за дэмакратызацыю, беларусізацыю Беларусі ўжо там, дзе гэта магчыма рабіць. Зараз адбываецца персанальная беларусізацыя тых, хто тут. Вось самі, напэўна, бачыце, як пашыраецца выкарыстанне беларускай мовы, які велізарны інтарэс да нашай гісторыі, да нашых сучасных творцаў, паэтаў, пісьменнікаў, музыкаў, нават да філасофіі беларускай. Гэта ўсё ёсць праявы беларусізацыі. Беларусізацыі ў эміграцыі. Але калі наше прыбыванне за мяжой у эміграцыі зацягнецца, пачнуцца адваротныя працэсы асіміляцыі. І мы перастанем быць беларусамі, ці захаваем беларускасць сваю толькі ў памяці, толькі будзем там пэўны імпэт мець да беларушчыны, а самі паціху пачнем станавіцца, расчыняцца ў грамадзянскіх нацыях. І тут іншая праблема можа быць з другого боку. Як вядома, адно і тую ж ваду нельга зайсці двойчы. Той Беларусі, з якой выязджалі, у якой садзілі ў турму, якая была ў 2020 годзе, той Беларусі ўжо няма, і яна мяняецца, і
у вяртанні таксама тут можа быць складаная рэч, як вы мяркуеце? Ну, конечно, складана. Ніхто не казаў, што это проста вярнуцца. Вельмі складана. Але калі мы ўсё ж такі ставім гэта як стратэгічную мэту, не сённяшнюю, а стратэгічную, калі адбудзецца яно там заўтра, як ўсё залежыць ад шмат якіх вонкавых абставінаў і умоваў, ну, раптам скончыцца вайна ў Украіне, і Расія пацерпіць паразу. Это адаб'ецца на сітуацыю ў Беларусі. Не можа не адбіцца, і гэта значна паслабіць рэжым. Мы можам, мы гатовыя скарыстацца такой магчымасцю. Ну, ці там, это я для прыкладу кажу, да, можа быць там іншыя нейкія чорныя лебедзі, як пра гэта піша Насім Талеб, сучасны модны інтэлектуал на Захадзе. Чорныя лебедзі могуць з'явіцца і змяніць гэтую сітуацыю. Наша задача быць гатовымі да змены нейкай сітуацыі. Але гатовымі як? Калі мы маем стратэгічную мэту вяртацца, мы павінны скарыстацца кожнай магчымасцю, каб наблізіць гэты час вяртання на Беларусь, да Беларусі. А калі мы не маем такой мэты, ну, мы згубім сябе. Стратэгічная мэта абавязкова павінна быць. А тактычныя дзеянні, ну, гэта ўжо кожны момант часу, кожны перыяд трэба абмяркоўваць асобна. І вяртацца ў Беларусь, якую мы хочам бачыць, але яна не адбудзецца такой, якую мы хочам бачыць. Мы яе можам толькі самі зрабіць, такой, якой мы хочам яе бачыць. А каб зарабіць яе, нельга знаходзіцца за мяжою. Трэба знаходзіцца там, дзе мы гэтую працу робім. Кожная праца робіцца у тым месцы, дзе яна павінна рабіцца, мусіць рабіцца, і ў той час, калі яе магчыма зрабіць, не упускаючы момант уласнай падрыхтоўкі, зменаў адпаведных у краіне і так далей. Я хотела яшчэ пра адну рэч вас запытацца. Нядаўна была такая вялікая дыскусія праз вырваныя з кантэксту словы прадстаўніцы АПК Юлія Міцкевіч адносна Сергея Ціхановскага. Яна казала, што турма робіць чалавека толькі горшым. Ёй запярэчылі многія былыя палітвязні. Я згадала тут Варлама Шаламова, вязня Калымы, які ў страшных умовах правёў вельмі шмат гадоў. І ён казаў, што лагер адмоўная школа з першага да апошняга для каго заўгодна. Пры гэтым Шаламаў казаў, што турма ўмацоўвае характар, лагер разбэшвае чалавечую душу. Вы ў розных пенітэнцыярных установах былі беларускіх. Які ваш адказ пра ўздзеянне беларускай турмы? Я вот па правдзе скажу, зараз я з вами размаўляю, і я не бачу розніцы паміж Мацкевічам, які быў да турмы, і цяперашнім, хаця мы з вами як бы не мелі шмат часу пакантактаваць. Але тым не менш, які ваш адказ? Ну, давайте так, пачнем з Юліі Міцкевіч. Па-за кантэкстам, у якім яна кінула гэтую фразу, не трэба яе інтэрпрэтаваць і разумець. Яна казала яе ў кантэксце. І толькі ў гэтым кантэксце яна слушная, гэтая фраза. І ў гэтым сэнсе вось пазіцыя Шаламова, яна досыць правільная, яна разумная і філасофская. І я падзяляю думку, што турма нікога не можа зрабіць лепш. Іншая справа, што Шаламова яна не зрабіла горшым. І, без сціпласці лішняй я магу сказаць, што і мяне яна не зрабіла горшым. Але гэта тычыцца, скажем, не кожнага, хто патрапіў у турму. Бо ўсё ж такі я ведаю выпадкі, калі турма ламае людзей. І тут трэба па-рознаму ставіцца да розных выпадкаў, розных прыватных сітуацыю, бо калі ў чалавека ёсць стрыжань, то яго можна зламаць, але не скрывіць. І вось я лічу і думаю, я не ведаю, просто не ведаў Ашурка Вітольда на волі, не быў знаёмы. Думаю, што вось людзі кшталту Вітольда, іх немагчыма змяніць у горшы бок. Але зламаць можна. Я затое ведаю Анджэя Пачобута. І я таксама
упэўнены, што ну, нічога дрэннага турма не здольна зрабіць з асобаю, з постацю Анджэя, але яна можа яго забіць. І таму я думаю, што барацьба за тое, каб Анджэй Пачобут, Алесь Беляцкі, яго паплечнікі, мой сябра Андрей Александраў, выбітныя жанчыны нашыя, там, Валерія Касцюгова, Татьяна Кузіна, хто там яшчэ, Калеснікава, шмат хто, як мага хутчэй выйшлі з турмы. Турма вось гэтых названых асобаў яна не зломіць, яна не зробіць іх горшымі, але ж ну, яна адыме ў іх частку жыцця, здароўя, гады, якія яны маглі б плённа патраціць тут, яны марна траціць там. Так што я высунуў гэтую тэзу, і гэта будзе адзін з накірункаў маёй дзейнасці. Я хочу разгарнуць кампанію за тое, каб в нашай цывілізацыі, еўрапейскай цывілізацыі, мы адмовіліся ад турмы як увогуле ад інстытута. Мы не можам у дадзены момант там, на шырокай стадыі цывілізацыі, там, дзесяткі гадоў, можа быць, адмовіцца, ну, ці перамагчы злачыннасць, крымінал. Да? Это ёсць, будзе там і так далей. Але ж турма, яна толькі распаўсюджвае крымінальныя формы паводзінаў і стасункаў паміж людзьмі на здаровае грамадства. Я думаю, што ў нас ёсць сёння пры тэхналагічных умовах, новых тэхналагічных прыладах і так далей, там, штучны інтэлект, распазнаванне твараў, там, навігацыя, адсочванне кожнага чалавека, дзе ён ёсць і так далей, што нават асуджаных людзей можна пакідаць у здаровым, нармалёвым грамадстве, а не змяшчаць іх у гэтае пачварнае грамадства, супольнасці пачварныя, якія складаюцца ў лагерях, турмах і так далей. Гэта не тычыцца маньякаў, вар'ятаў і так далей, для іх это асобная сітуацыя, але шмат людзей маглі б цалкам быць карыснымі і для сябе, для сям'і, і для грамадства, выконваючы пэўны прысуд пра штрафы, там, можа быць, нейкую прымусовую працу там, і так далей, але застаючыся, ну, так бы мовіць, на волі. Это не была б іх воля, але ж для іх воля, але яны заставаліся б у нармальным грамадстве і не адчувалі б на сябе вось гэтага ціску, пачварнага ціску, дзікіх супольнасцяў і нормаў, якія складаюцца у турэмных супольнасцях. Так што тут, ведаеце, кідацца гэтымі фразамі, што я там прайшоў турму і не зламаўся, ці там турма вельмі абагаціла мой там уласны досвед, і на адваротнымі, што турма нікога не робіць горшым, па-за кантэкстам. Все гэтыя фразы — это просто словы на ветер. На пачатку размовы вы казалі, што ўвесь час працавалі за кратамі, інтэлектуальна працавалі. Як інтэлектуальная праца ў турме выглядае? Бо, натуральна, гэта ж не формула з рукапісамі на выхад, так? Гэта трэба, можна напісаць, ці захаваецца. Ясна, што вы не вывезлі, што напісалі. Як вы гэта рабілі, раскажыце? Так і рабіў, што бок адразу пасля ІВС, 10 дзён на ІВС, потым мяне памяшчаюць у СІЗА, ну, на Валадарку, і там ёсць абавязковыя рэжымныя нейкія мерапрыемствы, там, праверкі, сняданак, абед, прагулка і так далей. Ось. А ўсё астатні час ты можаш або валэндацца па камеры з аднаго кута ў другі, там 10, там 5 крокаў, 10 нават, можа і 10 крокаў. Да? Ці можаш взяць сшытак, взяць асадку і сидзець пісаць. Пісаць тэзы,
пісаць пытанні, на якія шукаць адказу, спацыруючы ў дворыках ці па камеры, потым запісваць знойдзеныя адказы, разважаць над тым, узгадваць пра тое, што ты рабіў раней, так ці не іншым чынам і так далей. Вось я і пачаў першы сшытак менавіта з гэтых словаў. Мне трэба прааналізаваць свае памылкі, якія прывялі мяне ў турму, мяне і яшчэ шмат людзей у турму. І я мушу знайсці гэтыя адказы, ну і зразумець, наколькі я маю адказнасць, гэтую віну несу на сабе, і што я магу зрабіць, каб гэтага больш не паўтаралася. Так што вось гэта, ну і далей толькі скажем... Я маю на ўвазе фізычнае захаванне напісанага. Фізічнае захаванне, ну ўсё ж такі, што-нішто, напэўна, можна было у пэўнай сітуацыі, у пэўных абставінах перадаць. Ну, напрыклад, я згубіў такую магчымасць, на Валадарцы такая магчымасць была. Я яе згубіў, бо разлічваў, што яна ў мяне будзе таксама і ў Магілёўскай турме, потым у Слоўскай калоніі, але там ужо былі зусім іншыя ўмовы. Не паспеў. А не паспеўшы, ну, я і таксама прымаю гэтую віну на сябе. Але яна не прапала марна. Гэтая праца. З тых 50 сшыткаў, што я там спісаў вельмі шчыльным сваім почеркам, з гэтых 50 сшыткаў я не магу абнавіць, ну, там, не ведаю, 4-ю, 5-ю частку. Всё астатняе я магу аднавіць, бо я гэта памятаю, што я рабіў, над чым працаваў, якія пытанні я сабе задаваў, якія адказы на гэтыя пытанні я даваў. І гэта ўсё я, ну, там, час ад часу у нейкіх паузах сваёй дзейнасці там, і лячэння і так далей я буду зрабіць. Так што это ўсё, можа быць, не ў той форме, можа быць, там часам у турме находзіла натхненне такое, да, калі ты пішаш так, як не напісаў бы ў іншы час. Ну, але ж тут для мяне не форма, я ж не мастацкі пісьменнік, я не мастацкія творы пішу, а хутчэй схематычныя, то форма выкладання тут не так істотна уплывае на змест, на змястоўнасць. Так што гэтая праца не марная была, і яна не прападзе цалкам. Гаворачы пра памылкі, якую памылку важна не дапусціць у 2025 годзе? Не пасварыцца нам канчаткова, не паглыбіць тую шчыліну, якая паўстала паміж беларусамі па той бок мяжы і тут, не дапусціць вось гэтага разбягання, расцярушвання нас па невялічкіх суполачках і ў розных краінах і так далей, захаваць цэласнасць вось гэтай апошняй хвалі эміграцыі беларускай, якая захоўвае сябе як беларускай, нават беларусізуецца значна болей, чым папярэдняя хваля міграцыі. І гэта трэба захаваць, ну і трэба вызначыць вось гэтую стратэгічную мэту. Мы тут не назаўсёды. Мы павінны, мусім вярнуцца ў Беларусь і дапрацаваць яе, дарабіць яе да таго стану, які мы вызначым тут вось ідэалагічна для сябе, з усімі нашымі магчымасцямі, ресурсамі, энергіяй, матывацыяй і так далей. Бо ніхто, акрамя нас, гэтага не зробіць. Вось неразуменне гэтага і будзе галоўнай памылкай. Неразуменне, магчыма, ну, можа паўстаць з-за таго, што мы будзем бавіцца барацьбой за лідарства, перахопам ініцыятывы, абвінавачваць кагосьці у немэтавым выкарыстанні рэсурсаў, які атрымоўвае, не маючы аўдытарскіх праверак, не маючы аўдыту.
Калі ёсць аўдыт, то ўсе абвінавачванні гэтыя, ну, яны не вартыя нічога, яны нічога не каштуюць. Так што давайте просто паставімся да тых людзей, якія імкнуцца нас пасварыць, якія самі вельмі захапляюцца гэтымі сваркамі, ну, на месца. Это не месца ў тым, калі мы у тым асяродку, у той супольнасці, якая збіраецца, сапраўды збіраецца бороться за адраджэнне Беларусі, вяртанне Беларусі ў нармальнае цывілізацыйнае русло развіцця і паўстанне еўрапейскай паўнавартаснай нацыі, удзельніка пабудовы новага глобальнага свету. Дзякуй вялікі. У мяне яшчэ ёсць вельмі шмат пытанняў. Я спадзяюся, што ў будучыні вы яшчэ будзеце прыходзіць да нас у студыю. Мы будзем грунтоўна гаварыць пра тое, дзе мы, куды мы рухаемся, што трэба рабіць. Дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас у эфір. Гэта быў былы палітвязень, знаны беларускі інтэлектуал, філёзаф, метадолог Владзімір Мацкевіч. Я, Ганна Соўць, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.